Так, разумею, что трансляция еще не запущена. Всім привіт! Вітаю усіх! Так, реклама пошла с моими роликом. Вітаю усіх! Рады, что смог гэты стрим запустить. Шкада, что позднее на 45 хвилин. Вось, все, я тут. Чаму запусціў пазней? Таму што одну установу у Польшы трэба было аднесці паперы. Я думал, што толькі аднесці, а там аказалася, што чарга на гадзіну ці на паўтары. Больш за тое, там яшчэ і я сам, калі дачакаўся той чаргі, сам яшчэ паўгадзіны там запаўняў шмат паперак, на якія я не разлічваў. Я ўжо забыў, што такое паперкі, што такое шмат розных бюрократычных рэчаў. І калі трэба было пачынаць стрым, я яшчэ быў у другім раёне Варшавы, і взяў ровар арэндны і папедаліў сюды, дрэнна казаць так, паехаў сюды, каб зрабіць стрым, каб з вамі паразмаўляць. Даўно мы гэтых стрымаў не рабілі, таму што у мяне быў зломаны кампутар, а зараз ён працуе. Вось, крыху хочацца пачаць з навін пра урбаністыку. І галоўная навіна сёння пра урбаністыку. Хочацца павіншаваць маіх калег па цэху, адміністратараў і ўвогуле тых, хто працуе на твітары ці тэлеграме нацыянал урбанізма. Гэта такі аккаунт урбаністаў Украіны, і сёння Украіна афіцыйна святкуе Дзень незалежнасці. Наш паўднёвы сусед, самы добры да нас сусед гістарычна, і у якіх велізарны урбаністычны патэнцыял, і зараз яны разгребаюць все тыя урбаністычныя праблемы, якія накапіліся за шмат гадоў, на жаль, і на іх працы зараз можна за імі назіраць і рабіць высновы, як нам потым далей развіваць гарады. Нас глядзіць ужо 5 чалавек, даволі многа, я вельмі рад вас бачыць. Таму віншуем украінцаў, падпісвайцеся на нацыянал урбанізм в тэлеграме, таксама у твітары. Твітар ввогуле лепшая соцсетка, пераходзьце туды, рэгіструйцеся, падпісвайцеся таксама на мяне. Будзеце гораздо хутчэй нават, чым у тэлеграме, быць у курсе усіх трендаў і навін. Вось. Дарэчы, наконт Украіны хацеў яшчэ распавесці такую навіну, што у іх вельмі цудоўная такая рэч ёсць, калі яны закупаюць у Еўропе той транспарт, які гарадам еўрапейскім ужо не патрэбен. Вельмі шмат якія гарады, дзякуючы цудоўнай інфраструктуры в Еўропе, десяткамі год захоўваюць нават самыя старыя трамваі ці аўтобусы ў ідэальным стане, і потом яны за невялікія кошты прадаюць ці даряць гэта украінскім ці гарадам усходняй Еўропы. Шкада, у нас таксама раней была такая практыка, але яна чамусьці перапынілася, і навошта нам увогуле так з варожых краін розных закупаць былую тэхніку, калі мы можам самі наштампаваць мазаў, навошта. Хаця насамрэч, ці наштампаваць белкамунмашаў, якія разваліваюцца, якія зараз палова проста стаіць у трамвайным парку Мінска, і ввогуле трамвай у вельмі цяжкім стане. Неяк так. Як бачыце, перадаюць, я так разумею, што гэта трамвай швейцарскі. Гэта, я так разумею, што я наколькі знаю, што в Вінніцы гораду украінскому перадаюць трамвай з Цюріха. Вось, таму паглядзіце, яны, мабыць, крыху рэтраградныя, але у цудоўным стане, прыемна выглядаюць. Я думаю, лепш, чым рабавозкі, якія на казінца грамыхаюць. І горад, калі ён, напрыклад, сродкі
мог бы набыць 2-3 БКМ новых, але абы як выглядаючых і якія хутка разваліваюцца. Ён бы мог, напрыклад, набыць больш такіх трамваяў у еўрапейскіх гарадах, ці, напрыклад, набыць 2 такіх ж трамвая ў Еўропе, а грошы патраціць на ремонт рэек, напрыклад, і стрэлак і гэтак далей. Шкада, што ў нас няма гібкага падыходу да абнаўлення грамадскага транспарта, в адрозненне ад той же самай Украіны. Дарэчы, зараз пагляджу, як вы там пішыце, што каментары вашы. Галоўная навіна ввогуле ў маім жыцці зараз, што я цяпер жыву ў Варшаве. Вось, таму вітаю вас, вітаю кракаўчане. Шкада, што ні з кім з вамі не сустрэўся і сняў такі кароткі ролик, ці непаўнавартасны такі пра кракаў, больш такі першае ўражанне, але я думаю, што мы яшчэ сустрэнемся, канешне ж. Вітаю, Блінгвардзіан, даўно цябе не бачыў. І МЗХ. Так, я переехаў у Варшаву. Я, канешне, мне больш падабаўся Вроцлаў, падавалася, што гэта такі сярэднявечны цудоўны еўрапейскі горад, але, ведаеце, Варшава больш нагадвае Менск, але я не скажу, што лепш, ці Вроцлаў, ці Варшава. Па-першае, у Варшаве, канешне, грамадскі транспарт у самым найлепшым стане, якіх я бачу. Гэта першае. А па-другое, я думаю, што гістарычны раён, ён тут такі, як гета, маленькі і гэтак далей. Насамрэч, даволі вялікая прастора гістарычнага раёна. Шмат цудоўных паркаў, шмат цудоўных мест, паўсюль нагадваецца аб другой сусветнай з точкі зору, прабачце, з точкі зору таго, што гэта вялікая страта, што гэта вялікая боль вайна, насамрэч, а не то, што мы пабедзілі, перамаглі, слава нашым ветэранам. Не, тут інакш. Тут, канешне, таксама і ветэранаў ухвалёваюць, асабліва паўстання варшаўскага, аб гэтым на кожным проста вуглу напісана, але тут іншыя сэнсы надаюць. Вось. І вельмі цікава, як у Варшаве кантрастуе даунтаун, сучасныя хмарачосы з гістарычным горадам, з дворцамі, з савецкай архітэктурай пасляваеннай. Гэта вельмі цікава. Гэта першае. Па-другое, я магу сказаць сваё ўражанне ад Варшавы, што самае галоўнае, канешне ж, это афігітельны грамадскі транспарт. Гэта трамвайная сістэма, якая проста працуе, як гадзіннік. Канешне, мясцовыя жыхары могуць мне зараз сказаць, што не дакладна так. Пакуль я карыстаўся тыдзень трамваямі амаль кожны дзень, я не бачыў адрознення ад Вроцлава. В Вроцлаве так 3:1, што ты даедзеш, 1:3, што ты не даедзеш, што будзе нейкае ДТЗ з трамваем, што ён сойдзе з рэек, а тут яны проста як метрапалітэн падлятаюць. Вось. Другое, што мяне ўразіла, гэта хуткасць будаўніцтва і ввогуле іншых там шляхоў грамадскага транспарта. Зараз вельмі вялікую рэканструкцыю праходзіць вакзал заходні. Я пра яго вам ролик пра праект пакажу прям тут у стрыме. Зараз будуецца метро, будуецца, я так разумею, іншыя там шляхі і гэтак далей. Вельмі утульна, удобна. Квіткі на грамадскі транспарт таннейшым ва Вроцлаве. І вось проста цудоўна ім карыстацца, нейкая асалода ад гэтага. Вось. Слухайце, цікава, мне заўсёды чамусь спытваюць ужо амаль год, ты што, з'ехаў з Беларусі? Я у лістападзе з'ехаў з Беларусі, таму што на мяне адкрылі крымінальную справу. Вось. Магчыма, не адкрылі, я не ведаю, прыйшлі з ператрусам. Я вырашыў не тэставаць там шчасце. Вось, новая навіна пра Варшаву, што зараз Шкода выйграла тэндэр на пастаўку, зараз скажу скалькіх, 222 вагонаў новых варшавскі метрапалітэн. Ведаеце, што папярэдні тэндэр выйграваў Siemens. Цудоўныя вагоны, цудоўнае метро, дарэчы, асабліва другая лінія
Я рабіў ролик про варшавскае метро, можете паглядзець, зайсці да мяне на канал. Новы тэндэр выйграла Шкода, і зараз яны ўжо пачынаюць фарбаваць гэтыя свае вагоны прям тут у Варшаве. Яны таксама у тэхнічным заданні адразу ідзе, каб былі сквазныя праходы, каб было па 6 вагонаў у составе, каб былі все сучасныя там гукаізаляцыя і так далей. Таму в прынцыпе не магло быць такого, што Варшава выйграў, напрыклад, вытворца такі, які бы, ну, што, не ведаю, намерныя вагоны метро не маглі бы выйграць у тэндэры, таму што ў горадзе заўсёды горад дае некае тэхнічнае заданне. Вось. Таму ўжо новыя вагоны закупаюцца. Я так разумею, калі тэндэр скончыцца, то намерныя вагоны сыдуць в історыю, таму што тут ёсць мадэрнізаваны, вельмі добрым стане, але намерныя тыя ж самыя вагоны, што ў Мінску старыя, хто не ведае, што такое намерныя. Вось. Бачыце, у конечном итоге для замены российских поездов на первой линии. Ну, про номерные. Так, і хутка пашыряецца другая лінія, будзе будавацца трэцяя, таму так, вельмі моцна і хутка развіваецца варшавскі метрапалітэн. І што я вам скажу, канешне ж, можна казаць, ёсць такой спорт, тип трамвай vs метро. Насамрэч, калі у горада ёсць грошы падтрымліваць і развіваць трамвайную сеть, падтрымліваць і развіваць сетку грамадскага транспарту, напрыклад, гарадскія лініі, гарадскую электрычку, якая тут таксама дзейнічае вельмі цудоўна, то калі ёсць гэтыя грошы і гэта ўсё робіцца, і яшчэ ёсць грошы і патрэба ў метро, чаму не будаваць метро? Тут я не хачу нават нічога дрэннага сказаць да Варшавы, таму што патрэба ў метро ёсць, грошы на яе ёсць, не проста за кошт іншых відаў транспарта, а сапраўды проста грошы. Таму чаму бы не? Ну і вось зараз самы крупны вакзал Варшавы рэканструіруецца. Конечно, ёсць Варшава цэнтральная, але Варшава заходняя, яна гораздо, значна больш па колькасці шляхоў, па колькасці там цягнікоў, якія праз яе праходзяць. Напрыклад, Варшава цэнтральная і Варшава Шчодмесце – это розныя вакзалы, а в Варшаве заходняя адначасова і цягнікі дальняга ідуць, дальнія цягнікі ідуць, і тыя, якія гарадскія, прыгарадныя электрычкі. Таму Варшава заходняя вельмі важная станцыя, і яна заўсёды выглядала абы-як, фактычна як шмат вакзалаў ці там прыгарадных станцый ва ўкраіне, ці нават у нас. Добра, што зараз укладаюць мільярды і там в чыгунку, у Польшы, і хацелось бы вам паказаць праект, які зараз будуецца. Але перад ім я пачытаю каментары вашы. Ну так, акрамя каментараў, ты што уехала з Беларусі, я нічога не бачу, і зараз перезагружу прыладу. Бывае такое, што гляжу, няма каментараў, а оказывается, што просто прылада тупіць. Дзякую Google за то, што так добра абнаўляеш і падтрымліваеш сервісы YouTube, што заўсёды тупяць. Вось, напэўна, дзеля гэтага мы набываем YouTube Premium. Так, меня глядзіць 7 чалавек, але каментароў новых няма, таму я зараз уключу вам відэо, панижу гук, включу вам відэо, буду тлумачыць, што зараз з Варшавай заходняй адбываецца. Ну вось, гэта такая станцыя, якая мае вельмі шмат шляхоў, вельмі шмат, так сказать, колей. Я уже по-польскі пачынаю казаць. Фактычна праз Варшаву заходнюю праходзяць усе чыгуначныя шляхі, большасць якіх ідзе праз Варшаву, праз сталіцу. Вось тут мы зараз маем схему чыгуначнага руху ў Варшаве, і вось бачыце, дзе знаходзіцца Варшава заходняя, якія накірункі ввогуле яна абслугоўваюць. Абсалютна ўсе.
у тым ліку і на Беларусь, на Беласток, на Брэст. Вось. Як бачыце, абваднічая ветка таксама на Варшаву Гданьскую ідзе з Варшавы заходняй. І вельмі важная станцыя гэта, бачыце, 1000 цягнікоў на дзень праходзіць. Вельмі важная станцыя для горада. І вось набліжаемся. Тут яшчэ побач ёсць цэнтральны аўтавакзал, шмат прыпынкаў грамадскага транспарту, і то бок такі фармуецца гіганцкі транспартны перасадачны вузел, бачыце, на 60 000 пасажыраў. Фактычна. То бок зараз, канешне ж, Варшава заходняя перад рэканструкцыяй была не ў такім стане, не адпавядала ввогуле маштабу свайму абслугоўванню. Таксама і на аэрапорт ідуць цягнікі. Вось. І глядзіце, то бок доўгі был даследаванні былі, як ввогуле працуе гэта станцыя, якія ёсць пасажырапатокі. Там. Вось. І гэта ўсё аб'ядноўвала, все гэтыя шляхі аб'ядноўвала такі адзін падземны пераход проста. Ну, фактычна абы што, вось, не адпавядал гэты вакзал, велізарны вакзал, так павінен быць на такім месцы. А там проста падземны пераход з аднаго боку на другой. Вось, цяпер распавядаюсь тут, проста я вам крыху распавядаю, тому што там па-польскі. Вось гэта і ёсць праект, які перамог, які зараз і будуюць. Як заўважыце, падобная уваход у станцыю ёсць у Нідерландах. І, канешне ж, сам весь вакзал, ён накрываецца велізарным. І зараз гэта будуць велізарным дахам. Усе гэтыя там 10 колькі шляхоў накрываюцца дахам, і гэта фармуецца такой адзін вакзал са всех гэтых. Вся чыгунка фармуецца в адзін вакзал. Вось. Ужо зараз пабудаваны такі адзін выхад з падземнага перахода, але ён как бы адразу ідзе праз калідоры, такі тупік. Фактычна зараз гэты выхад ім карыстуецца так на траціну ад таго, што будзе. Вось. Гэта такая першая вестачка новага сучаснага вакзала. Вось, бачыце, то бок будзе так, вось на перонах вы будзеце заўсёды пад дахам. І цяпер гэта мы пераходзім на -1 ўзровень такого вакзала Варшава заходня. Як бачыце, пакуль што на першы ўзровень. Тут паказваць, я так буду падматваць немножко, як гэта будзе ўсё выглядаць у будучыні. І бачыце, дзякуючы сучаснаму праграмнаму забеспеченню, можна у праекце ўжо сімулировать, так сказать, пассажирапотоки, потоки людзей, як это все будзе працаваць. То бок ужо ўсё перадугледжана дзякуючы праграме сімуляцыі. А цяпер -1 ўзровень, і -1 ўзроўні -1 ўзроўні, так, будзе таксама захоўвацца будынак вакзала. Гэта будзе не проста падземны пераход, а сапраўды ўзровень вялікі, вакзальны. То бачыце, будуць ліфты, будзе маламабільнасць, ужо разлічаны ўсе пасажырапатокі, будуць касы білетныя, рэстарацыі, пакоі тэхнічныя для абслугоўвання, і гэта з выхадамі, з малай архітэктуры і гэтак далей. То бок будзе прасторна, людзі змогуць адпачываць, есці і гэтак далей, рабіць все паслугі вакзальныя, якія трэба пад зямлёй. Таксама з выхадам, як бачыце, на вакзал. І яшчэ на -2 ўзроўні будзе падземная ветка трамвая. Вось. І вось, як бачыце, гэты трамвай
прыпынак падземны будзе як дарэчы, у Кракаве мець непасрэдны ўваход з вакзала. То бок фактычна гэта частка вакзала, падземны трамвайны прыпынак. Як бачыце, все пасажырскія рухі даследаваны, разлічаны і гэтак далей. Пішыце, дарэчы, каментары, што вы думаеце, у якіх бы месцах Беларусі ці гарадах вы бы хацелі рэканструіраваць свае вакзалы. Дарэчы, пішыце, ці добра мяне чутна, ці не. Мала ли што, всякае бывае. А 15-20 гэта, я так разумею, савецкі стандарт, так? Не ведаю. Я чуў такое, што яны хочуць так зрабіць, штосьці падобнае, але не ўпэўнены, што яны гэта зробяць. Вось, дагэтуль навіны урбаніны я хачу скончыць. Не так шмат на гэтым тыдні было. І вось, хачу параіць вам, дарэчы, офігенны твиттер, Сопха Транспорт, все транспартныя навіны света ў адным твиттере. Вось, і паглядзіце, які цудоўны аўтавакзал в Харватии. То бок краіна недавно, яшчэ там гадоў 20 была вайна, так таму, і нават не толькі гадоў 20. То бок не ў самым лепшым, я думаю, эканамічным стане, гэтак далей. Але яны ўжо робяць такія аўтавакзалы. Я думаю, што гэта не так дорага у параўнанні з будоўляй там нейкіх развязак ці штосьці такога. І бачыце, цудоўнейшы аўтавакзал. Проста хочацца, каб у нас такое самае было. Вось. Таму падпісвайцеся, рэгіструйцеся ў твіттеры, вельмі шмат рэчаў можна знайсці там. А зараз я хацеў бы ввогуле паразмаўляць пра цікавосткі розныя, што бы вам было цікава, ці ёсць у мяне гледачы ў Варшаве, ці хацелі б вы нейкі алка-урбан з'езд там са мной зрабіць, напрыклад. Ці, напрыклад, цікава, што вам акрамя урбаністыкі цікава, як вам ролік мы на пазатым тыдню пра прапаганду. Я думаю, ввогуле розныя гістарычныя з'явы, пра розныя, ввогуле пра розныя факты, пра розныя ідэі, гэтак далей рабіць ролікі, пра розныя цікавыя рэчы, вось пазнавальныя. Таму што ў нас няма пазнавальнага беларускамоўнага контента, і я падумаў, чаму я павінен распавядаць толькі пра урбаністыку. Я думаю, трэба яшчэ рабіць карысны для грамадства і ввогуле для агульнай адукацыі людзей беларускамоўны контент. Таму накідвайце тэмы, якія вам цікава, пішыце мне. Я думаю, буду рабіць. Зараз цяпер я ўжо жыву у сваім мешканні, так, пакою, в сваёй кватэры. Прабачце, у меня ўжо польскі суржык пачынаецца. Неяк так. У мяне будзе больш магчымасцей зараз гэта ўсё рабіць. Таму што, напрыклад, вось на тым тыдню я пераязджаў у Варшаву, трэба было шмат чаго рабіць, я не паспяваў. І зараз вось я не паспеў зрабіць ролік, я хацеў учора для вас одну цудоўную рэч в Варшаве сняць, але пачаўся дождж з ураганам, вось, веткі падалі. Я вырашыў, што з камерай бегаць, будзе бессэнсоўна. Неяк так. Пішыце свае думкі. Суботин. Штосьці такое знаёмае, Суботин? Суботин, так. Постметро, это у яго Евгений Матусов. Слухайце, я штосьці забыў, я столькі ўсяго гляджу. Вось. Это не той Суботин з Украіны, які наконт Львова ідэі прапановаў чыгуначнае сэрца Еўразіі, не? Так, дарэчы, і за малыя такія справы трэба брацца, правільна ты, Гардзін, кажаш. Ввогуле, ведаеце, трэба спачатку зрабіць так, каб людзям было зручна на звычайных месцах, а потым ужо мегапраекты рабіць. А то у нас заўсёды наадварот пачынаюць. Ведаеце, што я вам скажу?
Мало таго, што зараз ужо амаль усе станцыі ў Польшы зрабілі ну, для маламабільных людзей, нават якія, напрыклад, немагчыма для маламабільных людзей ці для інвалідаў так карыстацца, там гэта падпісана. Хоць маламабільныя людзі амаль усе на вакзале, таму што ўсе з торбамі нейкімі. Заўсёды ёсць ліфты на станцыях, заўсёды казыркі ёсць, гэтак далей, дзе пасядзець, Wi-Fi бывае часта раздаецца і гэтак далей. Мне ўразіла пазаўчора, я быў у адным гандлёвым цэнтры, гэта, канечне, не датычыцца урбаністыкі, але наконт увагі да мелачэй такіх дробязей, так? То бок, ладна, я бачыў аўтаматычныя чысцільшчыкі абутка. То ты падходзіш, налажваеш сабе, калі там боты, напрыклад, такія, што з лакам, там, ну, вот эти звычайныя такія зімнія, можна нават крема фігануць туды, і включаеш, і оно так зачищает просто идеальные у себе боты. Гэта ладно, ну как бы. А я побачыў, ідзе дождж, і на ўваход торговый гандлёвы цэнтр ставяць такія рэчы, у якія людзі апускаюць свае зонцікі, тросці, і гэтыя зонцікі, яны капелюшы ці як парасоны, так, яны абцягваюцца целафанам, і чалавек ідзе далей. Нават там таблічка проша, ну, калі ласка, зрабіце вось, апраніце ваш парасон. Вось. І фішка ў чым, што вада з зонцікаў, яна не пачынае разлівацца па ўсяму гандлёваму цэнтру, капаць людзям на ногі, гэтак далей. І у людзей, пакуль яны там носяць, гэта ўся вада насліваецца ў пакецік, які потым можна выкінуць. Вельмі цудоўна, і такіх дробязей шмат-шмат. Напрыклад, то, што тут абсалютна ва ўсіх аб'ектах, гэта заканадаўча прапісана. Я раней гэта казаў як плюсы варшаўскага метрапалітэна, але гэта не толькі метрапалітэн. На ўсіх працах, ва ўсіх аўтобусах, паўсюль ёсць дэфібрылятары. І заўсёды у палякаў вучаць імі карыстацца, больш за тое, там ёсць інструкцыі. То бок, калі чалавеку дрэнна у грамадскіх месцах, і ён памірае, то людзі, хто ведае, а звычайна, хто праходзіць тэхніку безапаснасці і працуе, ён ведае, заўсёды акажуць яму дапамогу, і ён не памрэ. Прытым, што, ведаеце, статыстыка такая, што гэтым дэфібрыляторам там за гісторыю станцыі, мабыць, 1 ці 2 раза карысталіся, за гісторыю станцыі метро, напрыклад. Але гэта вельмі важна, жыццё чалавека ці станцыя метро. Канешне ж, жыццё чалавека вельмі важна, і калі нават 1 ці 2 раза гэтым дэфібрылятарам скарысталіся, то гэта ўжо вельмі важна. Ну, таму тут такіх мілых дробязей, якія на захадзе сапраўды, ну, на гэта робяць увагу, іх шмат, і нам трэба будзе гэта пераймаць, гэтыя стандарты, дробязі утульнага жыцця, чтоб чалавек не заўсёды не адчуваў сябе ў варожай серадзе. Гэта вельмі важна, і я спадзяюся, што оно ў нас так і будзе пасля перамогі. Так, пішыце свае думкі. Ввогуле, наконт урбаністыкі Варшавы, наконт Варшавы, што вам цікава зняць, таму што метро Варшавы я ўжо здымаў, я здымаў гарадскую электрычку Варшавы. Як вам цікава? І гістарычны маршрут я здымаў, але вельмі кароткі, я магу зрабіць больш доўгі ролик, напрыклад, пра гісторыю Ікаруса і зняць вам Ікарус, які тут ездзіць. Елча, напрыклад. Вось. Тут цікава, ну, тут аўтобусы, ну, электробусаў ўжо больш, ну, я так, ну, што мне на вочы трапляецца. Таксама сістэмы добра зроблены. Я магу ўвогуле пра гісторыю паўстання, напрыклад, варшаўскага распавесці на беларускай мове. Я магу распавесці пра то, як змагаліся яны з камуністамі. То бок, бачыце, я перайменаваў канал не проста таму, што мне захацелася так, проста сумна стала. Я хочу пашыраць кантэнт не толькі пра урбаністыку. Таму пішыце, накідвайце ідзеі, а я буду прымаць штосьці, калі я зразумею, што магу гэтую ідэю скарыстаць, чаму не. Вось вельмі цікава, щоб вам было цікава.
Дарэчы, можам зараз паглядзець у прямым эфіры, што адбываецца на той станцыі, пра якую мы глядзелі кіно. Так, і вось зараз, як бачыце, ўжо будаўніцтва ідзе, гэта зараз у прямым эфіры. І там ўжо робіцца гэты навес, бачыце, над пуцямі. Робіцца навес, з таго боку будуецца будынак вакзалу, з таго боку таксама, як бачыце, штадлера такія, як у нас, стаяць. Вось, і рана ці позна гэта будзе ўсё пад навесам. Там, дарэчы, яшчэ ж і будуецца уже дзелянка для станцыі 3-й лініі метро, якая яшчэ не хутка будзе будавацца. То бок, напрыклад, ёсць станцыя метро Народовы стадыён, якой чамусьці 2 перона і 4 шляха, так? Чаму? Проста таму, што па плану там будзе перасадка з 3-й лініі. Яны ўжо пабудавалі не проста перасадку вось так, як у нас, так? Яны пабудавалі перасадку, то вот так вот побач цягнікі праязджаюць. І ўжо станцыя двайная, то бок яе будаваць новую не трэба будзе. Яны ўжо адразу на будучыню пабудавалі яе двайной. Як мы можам бачыць, станцыю Варшава-Заходняя ў прямым эфіры будуюць, вараць канструкцыі. О, про Ікарус было б цікава. Зраблю про Ікарус. Так, я не ведаю, але я не ведаю, мабыць, калісьці ў Варшаве вырезалі тралейбус, ганьба, калі так зрабілі. Але я знайду рана ці позна гарады Польшы, дзе ёсць тралейбус, я здыму. Про Ікарус, мяне слова будзе про Ікарус, про гісторыю ввогуле завода і нават з аглядам аўтобуса. Таму што гэта вельмі цікавая гісторыя завода Ікарус, ввогуле ў гэтай фірмы. Таму я буду вось здесь на кухні, то бок это моя студія, так, буду распавядаць гісторыю з карцінкамі, з выявамі пра Ікарус, капну глыбоко, але потым будзе у гэтым жа відео, я ж у тым жа відео здыму Ікарус, які ёсць у Варшаве, які ездзіць на кожных выходных, можна заплаціць грошы, і ён ездзіць па кругу самых такіх цікавых гістарычных месцах горада. Таму будзе відео пра Ікарус, я вам абяцаю. А вось мы бачым, зараз едзе колей Мазавецкіх электрычка, гэта якраз такі прыгарадная арыгінальная сеть, якая, дарэчы, ездзіць, это таксама як дыяметры працуе, але гэта так не называецца. Хоць і гарадскія электрычкі таксама працуюць вельмі добра. Чыгунка ў Польшы вельмі цудоўная, але яны крыху, як вам сказаць, так без матаў, раздалбае, вось. Яны раздалбае, таму што яны нават на станцыі, на якой стартуюць, могуць прастаяць лішнія 15 хвілін. Яны часта апаздваюць, але сучасныя цягнікі, сучасныя вакзалы і вельмі цудоўна зроблены маршруты, распісаннях і так далей, але вось з часам у іх дрэнна. Вось, дарэчы, вось гэта зараз унізу плыве двухпавярховы цягнік, таксама колей Мазавецкіх. Гады знішчылі тралейбусную сетку. Жах. Вось. Жах, тралейбусная сетка, яна цудоўная. Зараз, конечно, у іх все автобусы цяпер естам электрычныя, таму у іх так, як у Москве написано, типа, естам электрычны, то есть я электрический. То есть не написано это электробус на весь автобус, але вверху написано я электрический, типа, ці я экалагічны, это калі на нейкіх там ветках, ці на біятопліве нейкам там ездзіць. Я не ведаю, што гэта за біятопліва, мабыць, газ нейкі прыродны, мабыць, метан, я не ведаю. Вось, прабачце, я манітары, але шмат такіх аўтобусаў, іх большасць ужо, чым старых салярусаў, якія дызельныя. Вось. Ой, Тимофей, малявка, я нават не паспеў прачытаць. О, як себе Варшава спытваеш, Тимофей? Я толькі што казаў, што вельмі цудоўна. Вось, вельмі цудоўна. Дарэчы, набережная, цудоўная новая. Вось, раён Прагі мне таксама спадабаўся, хоць я раней быў скептычны да яго.
Тут меншы бераг таксама не настолькі меншы, як у Киеве. Што яшчэ? Канешне, раней мяне бесіла Варшава чаму? Таму што ты прыязджаеш на Варшаву цэнтральную, там шмат падземных пераходаў. Выходзіш, бачыш гэтую фіговіну сталінскую, велізарнейшую. Ну ладно б Сталінка фіг з ней, разумееце? А то, што вокруг нее поля нейкія, паркоўкі, застаўлена ўсё, хтосьці да сябе падыходзіць, дай пенёнзы. Вось, і такой, ну, думаеш, совок entertainment, короче. А тут... Калі я пабачыў все астальныя раёны, і што шмат всего, што робяць і будуюць па-еўрапейскі, і што шмат розных закуточкаў і гістарычных ёсць, і культурных, і гэтак далей, шмат цудоўных паркаў, і што проста уражанне ад горада, шмат каго, я шмат з кім у Польшы размаўляў, шмат каму не падабаецца Варшава. Уражанне ад горада проста порціць, гэта гіганцкая дыра ў цэнтры горада, вось, гэта ронда там на патэльні, дзе з падземнымі пераходамі. Шмат паліцыі, як у Мінску. Таму што адна не вельмі шчырая партыя трымае ўладу зараз. Дык вось, калі капнуць глыбей, то ўсё ў Варшаве цудоўна. Але не цудоўна, канешне, вось побач з цэнтрумам. І вось зараз побач з цэнтрумам перабудоўваюць, зараз хутка алеі Єрусалімскай перабудуюць, і там наконец-то на тых ронда з'явіцца наземныя пешаходныя пераходы, таму што я зараз працую кур'ерам, і мне, калі, напрыклад, ехаць праз цэнтр, трэба ці на вуліцу Эміліі Платер, ці на Павісла ввогуле ехаць, каб не знасіць ровар у падземны пераход. Гэта жах. І зараз усе вуліцы, якія новыя перабудоўваюць, і ёсць майстер-планы, як перабудаваць цэнтр, яны все становіцца еўрапейскім, цудоўным, урбаністычным, утульным, там прям засаджваюць новымі дрэвамі, там напісана шмат дзе на светафорах, напрыклад, пастаўкі для ног, калі на ровар, там дзякуй за то, што ты скарыстаўся роварам, паўсюль дзякуй за то, што ты ездзіш на ровары, а не на аўтамабілі. Во, цудоўна. Ведаеш, не так і многа там у параўнанні з Маскве, але у гарадскім пейзажы яны быццам 2/3. Я не ведаю чаму. Магчыма, проста яны ўсе на цэнтральных і самых вялікіх маршрутах горада ездзяць, і фактычна, можа, маршрутаў аўтобусных шмат, але я бачу толькі электробусны. Магчыма, так. Таму што я жыву ў цэнтры, не скажу дзе, але в цэнтры. І фактычна у раёне цэнтра і сярэдмесця паўднёвае, сярэдмесце паўночнае, так, і там ўсё ў цэнтральнай галіне, вось, усё бачна адні электробусы чамусьці. Вось. Таму неяк так. Добра, мы высветлілі з вами, што трэба рабіць відео пра гісторыю Каруса. Сёння же сяду пісаць тэкст, мои ролики выходзяць раз на тыдзень. Прабачце, калі я не рабіў раз на тыдзень, але былі на той прычыны, ўсё ж такі меня Украіну, горад. Вось зараз, бачыце, унізу едзе электрычка, гэта гарадская электрычка, это наши гарадскія лініі, толькі на галаву лепш. У меня есть про гэта ролик. Не, Варшава, я не скажу, што Варшава прямо як рай. Рай не існуе і ніколі не будзе існаваць. Але і не ўсё лепш, чым у іншых гарадах. Але мне падабаецца. Вось. Не ўсё лепш, чым у іншых гарадах. Ёсць патэльня, ёсць вось гэтыя пустоты, напрыклад. Шмат чаго ёсць. Бачыце тралейбусную мережу, сетку, прабачце. У меня аспиранта польского, белорусского и украинского, пробачьте. Вось, троллейбусную сетку таксама знішчылі, бачыце. Шмат такога ёсць. Бачылі б вы автовакзал заходні. Спадзяюся, яго таксама рэканструюць. Таму ёсць мінусы ва ўсіх гарадах, але падабаецца. Добра, я зраблю ролик тады пра гісторыю Каруса.
Вось, я думаю, што зойдзе, таму што кожны ролік менш і менш мяне людзей глядзяць. Ведаеце, я вельмі старанна здымаў Гішпанію, асабліва во ўторой часткі Малагу, там і трамваі і так далей. Я думаю, што людзям будзе гэта цікава, ўсё ж такі, ну, как бы, Заходняя Европа, гэта шмат прыкладаў для нас, на галаву вышэй, ну, цікава, але праглядзела за тыдзень 100 чалавек. Вось, ніколі так мала ніхто не глядзеў мае ролікі, як зараз. Вось, крыху я расстроены, канешне. Ну нічога, што на мою фан-стрэчу ніхто не прыходзіць. Но фішка ў тым, што я ўсё роўно буду раз у тыдзень рабіць ролікі і спадзяюся, зараз не толькі пра урбаністыку, спадзяюся, што беларускамоўная аўдыторыя будзе расці. Вось, вельмі спадзяюся. Я адмыслова перайшоў на беларускую мову, магчыма, мне гэта каштавала гэтых праглядаў. Але я перайшоў, таму што я лічу, што трэба гэта рабіць, трэба пераламліваць гэта ютубаўскія алгарытмы. Вось. Ну, як бачыце, вельмі інтэнсіўны рух. І гэта палова станцыі зараз працуе. Калі раней я прыязджаў туды, то яшчэ та палова працавала, і там яшчэ з поўначы яшчэ адна ветка падыходзіць. І гэта ўсё працавала адначасова. Гэта проста заваражваючае такое зрэлішча было. Вось бачыце, раз, два, тры, чацвёрты, трэці поцінг там есть, чацвёрты, так, цягнік, прабачце. Вось, гэта вельмі інтэнсіўная станцыя, добра, што яе рэканструіруюць. Вось, аднаўляюсь. Так, ну я магу расказаць гэтую гісторыю, пра гэта ўжо рабілі ролікі, але проста я не змагу, напрыклад, знайсці РВР у Польшчы, я так разумею. Хаця хрен яго ведае, калі шчыра. То бок у Беларусі я бы адсняў, пакуль не ўсё парэзалі. Вось, я бы зараз хацеў адсняць агляд на электрычку, ну, все яе ведаюць, але я бы з гумарам гэта зрабіў. Вось, таму неяк так. Я думаю, што калі я даведаюсь польскую мову добра, што можна на экскурсію і в Бдыгач на Песу паехаць. Вось, там і цягнікі, і трамваі робяць. Думаю, рана ці позна можна будзе і на Салярыс ездзіць. Ну, зараз я запісаўся ўжо на такія добрыя курсы польскай мовы, спадзяюся, вывучу ўжо нармальна канчаткова. Вось, а яшчэ я сёння, вось, дарэчы, чаму я спазніў стрым. Я заносіў дакументы ў школу, якая па выходным будзе, дзе мяне будуць вучыць рабіць, так казаць, асістэнт фільмовы. То бок, гэта монтаж відэа, гэта, напрыклад, праца з камерай, гэта ўвогуле там і сюжэт, усё, карацей, всё, што дапамагае людзям здымаць кіно. То бок, я бы смог такое за 2 года адукацыі, у меня будзе цалкам видзенне, як рабіць відэакантэнт. Таму это ўсё дзеля і гэтага канала таксама, не толькі дзеля корашкі, а вось гэта Песа таксама едзе гарадской электрычкі. Яна, дарэчы, судзя па рэйкам, едзе з аэрапорта. Вось. Ну, таму гэта ўсё я лічу, што вельмі карысна будзе і для справы урбаністыкі таксама, і для справы ввогуле беларускамоўнага кантэнту. Таму я зараз пачынаю па нядзелях, па вечарах вучыцца пра вытворчасці фільмовай прадукцыі. Вось. Думаю, вам спадабаецца і мой фіговы монтаж, і маё фіговае аператарскае мастацтва палепшыцца ў некалькі разоў. Спадзяюся. Таму, бачыце, я стараюся, как бы, ну, вось зараз 1,5 гадзіны ў чарге стаяў, каб запісацца. Цікава, вы пакуль нічога не кажаце, ці ў мяне завісла. Зараз пагляджу. Вы пакуль нічога не пішаце, але я думаю, хутка можна скончваць стрым.
Пішыце, што яшчэ хацеце напісаць, сказаць, я з вами магу так паразмаўляць. Хто з Варшавы, дарэчы, кажу, можна калісьці сустрэцца з падпісантамі, вельмі буду толькі за, таму што некалькі разоў уже ў Польшы да мяне падыходзілі людзі сказаць: о, вы беларускі урбаніст. Я, канешне, здзівіўся, але такое ёсць, і гэта цікава. Я в шоке, думаю, раз такое ёсць, чаму б не зрабіць алка-урбан-форум, пасядзець з падпісантамі, бы паразмаўляць пра урбаністыку, папіць піва, напрыклад. Чаму не? Ёсць цудоўныя беларускія рэстараны, пабы тут, якія прям... Чаму б не? Можна нават без алка. Я таксама ўжо вельмі рэдка стаў ужываць алкаголь. Можам... О, мне такое адчуванне, што па хуткасці едзе зараз гэта Піндаліна, не? Гэта хуткасны цягнік польскі. Ну, але гэта едзе з міжнароднага накірунку, міжгародняга. А магчыма, гэта звычайная электрычка. Яны там таксама разганяюцца да 160 км за гадзіну. Вось. Таму можна без алкаголя урбан-форум рабіць. Як хто захоча, ніхто нічога не прымушае. А гэта звычайная электрычка ці не? Ну, зараз пабачым. Вось. Распавядаю пра рыжскі калісьці. Ці ввогуле зраблю топ-5 прадпрыемстваў СССР, якія не вытрымалі канкурэнцыі, а не развалілі праклятыя капіталісты. Грамадскі. Як мне грамадскі? Да, я ведаю, што ты бы півка бахнуў. Давно мы з тобой півка не бахалі. Вось. А, гэта Піндаліна. Так, бачыце, як хутка двухпавярховыя цягнікі едуць. Бачыце, якой трафік ідзе, нават прыгарадны ў Варшаву. Вось. Ну, слухайце, зробім. Грамадскі транспорт, я ўжо казаў, вельмі цудоўны грамадскі транспорт. Сёння мне трэба было ехаць на самы ўскраек Варшавы, ну не на другую зону, але амаль. Там ёсць две зоны білетныя. І што б вы думалі? Мне трэба было толькі зрабіць одну перасадку, але гэта перасадка была 3 хвіліны, больш за тое гэта трапляла пад мой квіток, то бок 20-хвілінны. Я ехаў 12 хвілін на трамваі, 3 хвіліны чакаў, і 7 ці колькі там, ці 5 хвілін я ехаў на аўтобусе і даехаў. То бок весь горад пранізан грамадскім транспартам, вельмі цудоўна. На ўскрайку горада чалавек не адчувае сабе нейкім невыдальнікам. Вось. А гэта слева зараз гэта узкакалейка. Гэта такія трамвайчыкі. Тут іншая чыгунка ідзе, тут такія трамвайчыкі, яны ходзяць ці на аэрапорт, ці куды. Вось. Таксама вельмі цікавая рэч, магчыма, я пра яе таксама штосьці здыму. Дарэчы, наконт Барысава, наконт усяго іншага. Я хочу зрабіць, па-першае, бота ананімнага, каб мы маглі, каб все мои падпісанты ў Телеграме, якіх усё менш, з кожным пастом па 3 чалавека адпісваецца, нават калі пасты добрыя пра урбаністыку, не ведаю, што рабіць. Карацей, будзе бот, каб можна было прысылаць розныя рэчы пра гарады, і нават з крытыкай улады. Я, магчыма, вас бачыць нават не буду, я зраблю такой бот. А можна мне проста ў лічку пісаць. Я буду пісаць ад падпісчыкаў. І вы можете прысылаць, вось я там бачыў, напрыклад, Барысаў. Тое спадабалася, тое не спадабалася. Цудоўна, калі будзе лепш. І ад падпісчыкаў. Магчыма, ананімна могу зрабіць ад падпісчыкаў. Таму прысылайце, удзельнічайце. Я толькі рад, таму што я зараз не магу ў Беларусі быць і здымаць Беларусь. Шкада, канешне, але не магу. Вось. Бачыце, Піндаліна справа едзе, таксама хуткасны гэты цягнік. Так, бачыце, вельмі сур'ёзная чыгуначная сістэма, канешне. Так, як рэйсавы аўтобус, як рэйкавы аўтобус, там такая тема працуе. Бачыце, колькі вагонаў у Піндаліне?
Вось. Гэты цягнік можа ездзіць да 260 км за гадзіну, але чыгунка Польшы дазваляе да 160 км на гадзіну. Шкада, канешне. Спадзяюся, яны зробяць хутка нармальныя хуткасныя лініі, але я не ведаю. Навошта выдаўляць свае паведамленні, я ўсё пабачу. Таму так, вось абмеркавалі з вамі. Слухайце, думаю, ўжо трэба скончваць нашы размовы, стрым. Усё ж такі розныя ёсць справы ў усіх. Я, дарэчы, працую кур'ерам, вельмі актыўна кантактую з горадам. Вельмі кур'еры, яны больш за ўсіх адчуваюць недахопы горада. Таму што цяжка, калі, напрыклад, нельга пераехаць дзесьці на ровары, цяжка, калі няма там бардзюраў нейкія высокія ці. Калі ты везеш, напрыклад, даставу са Старбакса і дзесьці нейкія ідыёты запраектавалі бардзюр, так, замест нармальнай з'езда і веладарожкі, то любое твоё тряска – гэта разлітая кава Старбакса. Таму трэба быць асцярожным. Вось. І, напрыклад, Вроцлаў, ён з кожным месяцам паляпшаецца. Ва Вроцлаве больш роварнай інфраструктуры, чым ва Варшаве. Але ў Варшаве такая мінская урбаністыка, ведаеце, вельмі шырокія тратуары паўсюль, вельмі шмат дзе, карацей, няма такой вострай неабходнасці ў веладарожках, як у Вроцлаве, дзе вузкія вуліцы. Вось. Стрім я не ведаю, калі я наступны планую, таму што я, бачыце, я магу раз на месяц зрабіць стрымы такія, толькі ўжо з нармальным спісам навін, а не так, як сегодня на абы-як. Вось. Магу рабіць так і рабіць кожны тыдзень па аўторакам ролік, или кожны там 5-й ці 4-й аўторак я буду рабіць стрым. А можна рабіць дзесьці ў нядзелю ці калісьці стрым, ці ў суботу, просто не факт, што ў мяне будзе час, таму што я зараз яшчэ вучыць пачынаю. Это асістэнт фільмовы і гэтак далей. Таму стрымы могуць быць нерэгулярнымі. Я не магу сказаць, калі яны будуць. Дарэчы, гэта была не Пендаліна, а гэта быў Штадлер Інтэрсіці Экспрэс таксама. Але Штадлеры, вось, напрыклад, у лодскіх колеях карыстуюцца як гарадскія электрычкі. Штадлер Флірт. Вёска, не дзерэўя. Аграгарадок, а не акрагарадок. Можна распавесці пра горад, пра вёску, што заўгодна. Бачыце, дзесьці бардзюр не так ляжыць, дасылайся, вось. Там-то ляжыць не так. Меня пакуль не прызналі экстрэмісцкім, дарэчы. Вось. Чакаю ўсё, калі здымуць, калі прызнаюць. Вось. Таму пішыце, пакуль гэта бяспечна. Прысылайце фотаздымкі і гэтак далей. Ладно, тут ужо шмат новых цягнікоў. Як вы бачыце, у Варшаве пачынае заходзіць сонца, і ў мяне в акне таксама заходзіць сонца. Мне ўжо, бачыце, за мной тут кухня, хочу сабе прыгатаваць ежу. Вось. Таму вельмі рад, дзякуй вам за то, што вы мяне глядзелі, дзякуй за то, што я вам штосьці распавёў пра урбаністыку, і дзякуй, што мне ідэю з Ікарусам падкінулі, фактычна падтрымалі. Вось, вельмі я рад. Бачыце, унізу Штадлер такі, як у нас, ездзіць у сцэпкі. ЭПГ, ЭПМ у нас так называецца, так? Вось, ЭПР, так. Амаль такі ж, але не такі ж, вось, ездзіць. Таксама колеі мазавецкія набывалі. Вельмі люблю гэту глядзець карціну. Тут паглядзіце, колькі глядзіць зараз. 67 чалавек зараз глядзіць гэты стрым. Стрым Варшавы заходняй. Заўсёды глядзяць людзі. Бачыце, 6,3 тысячы падабаек. І заўсёды всім цікава, як працуе Варшава заходня. Вось так. Дарэчы, у Польшы шмат урбаністаў, шмат YouTube-каналаў про урбаністыку. Хто ведае польскі, мабыць, напішыце мне, я вам скіну нейкую падборку. Вось. О, кабаны летуюць. Цікава. Таму усім да пабачання.
у лепшых спраў. Пабачымся, праз тыдзень будзе ролік, а калі пабачымся на стрыме, я вам не абяцаю, не ведаю. Да сустрэчы!